Дзень быў святы, яшчэ ад рання блінцы пякліся на сняданне, і ўжо пры печы з чапялою стаяла маці. Пад рукою таўкліся дзеці, заміналі або смяяліся, спявалі. Услон заняў сваё ўжо места. На ім стаяла дзежка цеста. І апалоннік то і дзела па дзежцы боўтаў жвава, смела і кідаў цеста ў скавародкі. Давала піск яно кароткі, льючыся шумам на патэльні, і ў жар стаўлялася пякельні. І там з яго ўжо ў вашавіткі пякліся гладзенькія пліткі блінцоў, з-пад нізу наздраватых, угору пышна, пухла ўзнятых. І ўжо адтуль рукою маткі на ўслон шпурляліся аладкі. А дзеці даўно сачылі, ды на ляту блінцы лавілі. Заядло мазалі іх здорам, стаяў асобна ў місцы з корам сяго таго не вершча. Хоць невялікія прысмакі, цыбуля, перчык, ліст бабкоў, ды сальца, некалькі брускоў, мука і квас, і ўся прыправа. Але ўсё ж снеданне цікава, а для дзяцей найбольше свята, абы наесціся багата. І звонам прыпек скавародны так блізкі сэрцу, так ім родны, у нейкім радасным настрою спяваў ім песню святою, і лашчыў сэрцы іх і вушы, і поўніў радасцю ім душы. Такі прыемны, мілагучны, у сваёй прыемнасці выключны, ён разліваўся па ўсім целе і хутка іх знімаў з пасцелі. Нядарма ж дзядзька іх бывала, каб пабудзіць каго з іх жвава пагнаць каровак ранічкою, у прыпек біў скаварадою. Цяпер, здаволіўшысь ядою, дзяцінай бавілісь гульнёю. Хтось кіем бегаў каля хаты, ганяў курэй, як парасяты ў пяску капаліся сястрычкі. Алесь хадзіў каля крынічкі, што з лесу тут жа выцякала, і дужкай хату агібала. Хадзіў, свістаў пад голас птушак. Збіраў ён ягадкі ў гарнушак. Все парасходзіліся з хаты. Кожны справай быў заняты. Міхал у лес пайшоў ранютка рабіць звычайныя абходы. Антось спаць доўга не меў моды, а як надарыцца мінутка, часіны вольныя ці святы дзень, ну хоць адзін разок на тыдзень, хадзіў на Нёман ці на Тонь. Рыбак быў дзядзька наш Антоній, як і работнік адмысловы. А ўладзе пас людзей з каровы, травіў чужыя сенажаці. Дома з дзецьмі была маці. Яе жаночая работа і гэта вечныя турботы то каля печы, то на полі. Сказаць, не зводзіцца ніколі. Адно прыпыніш, там другое. Глядзіш, як бачыш, не пашыць і ручак некалі злажыць. Жыццё жаночае такое. Уже сонца ў гору падхадзіла. На лісцях роску асушыла, У небе марачкі дзянныя, Плылі, як гускі маладыя. Чароткай белай над лугамі. Над свежым лесам і полямі. Запрашаем да ўдзелу ў акцыю «Чытаем па-беларуску з Ваўком» гістарычны факультэт БДУ. Далучайцеся!